веселым. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Чому ж сьогодні люди співають, дари приносять, Бога уславляють. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Чому ж і зорка зяє так дивно, пред королями світить неспинно. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Хто да ясляв Вифлеємський, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что зашел меж нами жить. Той, хто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, хто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Уся зямля паклоніцца Табе і заспявае Табе і праславіць імя Твоё. Гэтымі словамі 66-го псальму распачынаем сённяшнюю літургію святой імшы ў другую звычайную нядзелю. Христос нас тут запрашае праз сваю маці. Сёння будзем разважаць у літургіі Божага Слова, менавіта ў Евангеллі, аб тым, што Езус учыніў у Кані Галілейскай і за пасрэдніцтвам каго. Таму хай сённяшняе наше прыгатаванне да прыняцця Езуса Аўхарыстычнага будзе праходзіць пад знакам Марыі, пад знакам маці Езуса, але таксама хай гэта малітва будзе поўная даверу і таксама адсутнасці сумневу ў тым, што Марыя з'яўляецца той, якая прагне нас весці да свайго Сына. Мы, стоячы перад Панам, прызнаемся ў сваіх слабасцях і грахах. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Мечыслава Андрыя ў єднасці Духа Святога. Бог празыўся векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Исаии. «Деле Сиону не буду молчать, дело Иерусалема не супокоюся, покуль не узыдзе, як святло справедливость Яго, и Яго збавление не запылае, як походня, и убачить народы Твою справедливость, и усе короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначить в усны Пана, и будешь короною славы у руце Пана, и королевскую диадемой на долоне Твоего Бога. Уже не скажут про Тебе: покинуты, и землю Твою не будя больше называть пустыней, али будут называть Тебе мое уподобанное у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, і земля Твоя отрымає мужа. Бо, як юнак бере замуж дівчину, так возьмуть Тебе сини Твоє, як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог». Это Слово Божие. Оповедайте меж народами про славу Пана. Оповедайте меж народами про славу Пана. Спевайте Пану новую песню, спевай Пану вся земля, спевайте Пану, славьте Ягоное имя. Оповедайте меж народами про славу Пана. Обвешайте с дня в день Яго збавление, оповедайте меж племенами про славу Яго, помежу всеми народами про цуды Ягоные. Оповедайте меж народами про славу Пана. Отдайте Пану племены народов, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу деля имя Ягоного. Оповедайте меж народами про славу Пана. Поклонитесь
Вознесе Пану величной святыни, дрыжи уся земля перед Его обличам. Кажите між племенами Пан владарить, и Он будет судить народы справедливо. Оповедайте між народами про славу Пана. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, розные есть дары, али той самый дух, розное служение, али Пан один и той самый, розное деяние, али той самый Бог, який робить усё во усіх, али кожному дається проявлення духа на користь, одному дається духом слово мудрості, другому слово познання поводле того самого духа, іншому віра у тим самому духу, іншому дар оздоровлення, усё у тим же духу, іншому чудотворство, іншому пророцтво, іншому розпознавання духов, іншому розные мови, іншому тлумачення мовов. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той же дух, які ўдзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слово Божие. Пан з вами. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пані. У той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маць Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягонныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая альбо твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 альбо 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зчарпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялася, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі воду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падчас падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягонныя. Пасля гэтага прыйшоў Езус у Кафарнаум, ён, сам і маці ягонныя, браты і вучні ягонныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння чуем добра нам вядомую, для некаторых мужчынаў вельмі прыемны фрагмент Евангелля, бо прыйшоўшы дадому будуць сваім хібажонкам казаць: «А, чуеш, памятаеш, налівай». Можа так быць, можа так не будзе, да? Але так чи інакш, конечно, гэта ўсё так прыгожа, жартабліва. Мы трошачкі, можа, сабе смакуем гэту вяселле, на якім яны былі, танцы, музыка, радасць, маладыя, госці, сябры, усе весяляцца. І здаецца, што ўсё ж так звычайна. Ну, апроч, напэўна, бы сказалі, апроч гэта цуду. Ну, бо, напэўна, яшчэ ніхто з нас не змог з вады зрабіць віно, а хацелі бы, напэўна, шматлікія. Але сколько бы мы там не калдавалі бы, не скікалі бы з бубнам, вада застанецца вадою.
І здаецца, ввогуле мы не разумеем, можна сказаць, ввогуле навошта пан Езус гэта ўчыніў, а па-другое, ввогуле навошта гэта знайшлося ў Евангеллі. Бо не было тут у гэтым фрагменце чаго-то такога кранальнага, надзвычайнага, апроч перамянення вады ў віно, але ўвогуле якая мараль з гэтага ўсяго. Што нам хоча Бог паказаць праз вось гэта выдарэнне. Апроч таго, што Езус уратаваў гэтых маладых ад таго, што вяселле магло вельмі хутка закончыцца. І быў бы смутак, і было бы потым, напэўна, шмат год людзі бы ўспаміналі, як вось менавіта гатовіліся, не прыгатаваліся, запрасілі, але не хапіла гэтага віна, і вяселле нейкім чынам скончылася вельмі хутка без вяселля. Але так чи інакш, варта, напэўна, прыгледзецца ўсім гэтым выдарэнням, трошачкі ўвайсці ў глыбіню, паразважаць, да гэтага нас, напэўна, запрашае Божае Слова. Мы чуем, што менавіта ў Кані Галілейскай было гэта вяселле, і маці Езуса была там. Далей чуем, што быў запрошаны на вяселле таксама і Езус і ягоныя вучні. Мы не ведаем, як гэта выглядала, бо так выходзіць з тэксту, што маці Езуса Марыя, яна як бы брала удзел вельмі беспасрэдні ў гэтым вяселлі. Можа быць, нейкім чынам маці Найсвяцейшая не была проста госцем. Быць можа, яна была запрошана праз маладых, праз іх бацькоў для таго, каб яна дапамагала. Гэта трошачкі мяняе такі ракурс нашага погляду на Марыю. Бо да якой Марыі мы прызвычаіліся. Для нас, калі мы так сказалі бы, як ахарактарызаваць, які псіхалагічны вобраз Марыі, як яна выглядае, як бы яна была цяпер у нашым разуменні. Можа, гэта такая сціплая, вельмі такая жанчына, якая такая сціснительная, бы сказалі, да, хрупкая. Мы такую ее бачым на ўсіх іконах, вобразах. Яна такая у задуме, можа, трымае свайго сына на руках. Можа, як Маці Божа Вострабрамская стаіць, скрыжаваўшы на грудях рукі, да. І заўсёды такая вось менавіта у роздуме, у такой нейкай цішыні. І праўда, што так насамрэч у Евангеллі Марыя прамаўляе вельмі мала. Мала мы чуем яе голас. Яна заўсёды прысутная, як вучаніца Езуса, яна была таксама з ім, і гэта Евангелле нам кажа, але яна была заўсёды дзесьці так побач, назірала. Але ўжо нават гэты, здаецца, факт о тым, што было ў вяселлі, што сталася на вяселлі ў Кані Галілейскай, мне здаецца, адкрывае нам трошкі маці Езуса з інакшага боку. Гэта была жанчына, якая моцна хадзіла па зямлі. Гэта была жанчына, якая насамрэч магла заапекавацца цэлым вяселлем. Если бы, напэўна, мы шыкавалі бы нейкую імпрэзу, чи будто вяселле, чи нейкі там юбілей, хацелі бы гэта зрабіць уласным высілкам, цяпер зразумела, ідзем у рэстараны, кафе, заказваем, але яшчэ трошачкі раней гэта ўсё рабілі ў сваіх дамах, і патрэба была б дапамога, то, напэўна, мы бы запрашалі такога чалавека, такую жанчыну, якая умела бы гэта ўсё зрабіць. Была бы такая гаспадыня, якая бы там могла бы прыгатаваць, сервіроўку стола учыніць, якая бы могла бы, як кажуць, з тапара кашу зварыць, якая мела помыслы. Это был бы такі чалавек моцны, да, хуткі, які бы там не сядзеў бы, не распачаў бы над тым, Божа, што тут зрабіць, а як гэта будзе. Да, гэта быў бы чалавек, які мы ведаем з досведам, чалавек, які ведае, умее, які не будзе баяцца накарміць там 50, 100, чи 150, чи 300 чалавек, таму што будзе разумець, што да, гэта трэба зрабіць, гэта трэба купіць, тут трэба прыпільнаваць. Здаецца, што вось менавіта Марыя была тым чалавекам, якой даверылі, папрасілі, да, прысматрэць за гэтым вяселлем. Чаму мы зараз, можа, трошачкі аналізуючы гэты тэкст, падыйдзём да гэтага, зразумеем, што гэта магло быць так і было праўдападобна, бо гэтыя два сказы нам паказваюць, што была там Марія, а запрошаныя таксама былі Езус і вучні ягоныя. І ўсё ідзе добра. Марыя пільнуе, быць можа, там
дапамагае што-то прыносіць да столу, пільнуе, праўда, каб усё было на месцы, каб усё было забяспечана. Такі вось менавіта чалавек, які проста-напроста павінен прыпільнаваць, быць заўсёды, знаходзіцца ў такім чуванні, каб менавіта не засароміліся ні маладыя, ні тыя, хто гэта вяселле таксама арганізоўваў. І у некаторым моманце мы чуем, што евангеліст скажа, што не хапіла віна на вяселлі. Не хапіла віна. І Марыя адразу звяртаецца да Езуса, да свайго сына. Нема тут нейкіх больш успамінаў, як гэта адбывалася, што Марыя пачула, чи ей прыйшлі, сказалі, закончваецца віно, яна пайшла, паглядзела, думала, што ж тут зрабіць, правда, разважала ў сваім сэрцы. Мы бачым, што Марыя вельмі хуткая. Яна вельмі хуткая. Яна адразу прыходзіць і кажа да Езуса: не маюць віна. Як бы Езус должен быў што-то зрабіць, не ведаю, сесть на верблюда і паехаць дзе-то да таго, хто прадае віно, нейкі вінаградніку, вінніцу, каб там менавіта гэтага віна прывезці. Марыя ведала, кім ёсць ёй сын. 30 гадоў яны назіралі адзін аднаго. 30 гадоў яны ўглядаліся у вочы адзін аднаго. Марія дакладна ведала, кім ёсць Езус Хрыстус, а Езус ведаў дакладна, кім ёсць ягоная маці. Мне вельмі падабаецца такі кранальны момант. Памятаеце, напэўна, гэта фільм «Пасія» Мела Гібсона. Ён такі жорсткі, гэты фільм, шмат гэтых сцэнаў, якія, быць можа, некаторыя з нас закрывалі вочы, калі глядзелі. Але быў там такі прыгожы момант, калі вось менавіта Езус успамінае сваё такое яшчэ, можа быць, да распачацця сваёй місіі публічнай, што ён там, мыючы рукі, праўда, брызгаецца на Марыю гэтай вадой, яны радуюцца, цешацца менавіта з гэтай такой, скажам, такой сітуацыі. Што насамрэч Марыя, яна настолькі дакладна ведала Езуса, і, конечно, хто-то скажа, яна ж маці, яна павінна была ведаць. І гэта не факт. Сёння чи шмат з вас тут маці, які сядзіце ў гэтай святыні, ведаеце сваіх дзяцей, сваіх сыноў? Ой, не шмат, паверце мне. А больш скажу, што, можа, дзяўчына вашага сына, чи жонка, ці нейкі сябра больш ведае пра тое, чым жыве цяпер ваш сын, чым займаецца, што ў яго жыцці адбываецца, якія цяжкасці ён праходзіць. Мы вельмі часта губляем гэты давер радзіцельскі на нейкім этапе і вельмі часта, можа так адступіўшыся трошкі, губляем менавіта гэты давер у тым моманце, калі мы перастаем быць сапраўднымі. Можа, мы ніколі не былі сапраўднымі ў сваім жыцці. У дзяцінстве яшчэ шмат ёсць гэта прывязанасць дзіцячая, дзіцяці да бацькоў, да мамы, а потым, калі мы бачым, што тое, аб чым нас вучаць, аб тым, да чаго нас змушаюць, гэтым чалавек, бацькі ці, праўда, нашы выхаваўцы, яны гэтым самі не жывуць. А як не жывуць, то менавіта гэты давер, ён папросту прападае, і вельмі часта губляем гэту сувязь, гэты кантакт, няма ўжо гэтых такіх глыбокіх узаемаадносін, якіх, напэўна, бы хацелі. З Марыяй і Езусам, напэўна, гэты кантакт быў. Бо, напэўна, Езус бачыў сваёй маме тою, якая была поўная ласкі, якая дакладна выконвала ўсё тое, да чаго заклікаў яе Бог. Была вернай ва ўсім, у кожным моманце жыцця. Нават і тады, калі трымала Езуса у Віфлееме на руках, і тады, калі ўцякала з Віфлеема, і тады, калі вярталася ў Назарэт, і тады, калі трымала забітае, ужо мёртвае цела свайго сына на руках, снятае з крыжа. Или вернемся ў нашу Кану Галілейскую. І вось менавіта Марыя, якая дакладна ведае, што павінна зрабіць, бо па-чалавечы зарадзіць гэтай цяжкай сітуацыі было вельмі насамрэч цяжка, бо што можна было зрабіць, калі вяселле трывае, а віно закончылася. І тады вось менавіта Езус і адказвае. І кажа, не кажа там маці, кажа, жанчына, ці гэта мая або твая справа.
Простае пытанне, да, ну што ты хочаш ад мяне? Ці ж гэта наша справа, ці гэта вяселле нашае? Ці гэта нейкім чынам ввогуле належыць да нас, каб дбаць аб тым, чтоб на гэтай хлеба, там, вінаграду, віна і ўсяго таго ядзення, якое там павінна было быць? Да, такое нармальны, просты адказ. Але мы што чуем? Заўважце, што пасля гэтага пытання, хоць Езус скажа, яшчэ не прыйшоў час мой, то заўважым, што Марыя не распачынае дыялогу з Езусам, не кажа, ну, сыночак, ну, вельмі прашу, ну, бачыш, якая сітуацыя, што, ну, насамрэч гэта пазор, што маладым сапсуем мы вяселле, а ведаеш, як яны перажывалі, як яны чакалі гэтага моманту. І 1001 прычына бы хацела бы зманіпуляваць, можа быць, змусіць, можа неяк матываваць пана Езуса, каб ён ўсё ж такі ўчыніў тое, што она хоча. Паміж ёй і Езусам, да, ёсць поўнае паразуменне. Поўнае паразуменне. Марыя, нотабэна, яна вучыць нас паразуменню з Езусам. І мы хочам пазнаць Бога без Марыі, гэта махашка. Магчыма, но вельмі цяжка. Як сапраўдны чалавек, сапраўдная жанчына. Але яна свайго сына і дасканала, я калісьці чуў, должно было что-то такое, ён увайшоў на сцэну свету, да, вось ён зрабіў гэта, так віну змяніў, да, цуд. Але паглядзіце, што Езус менавіта гэта робіць дзе? На вяселлі. Робіць менавіта тады, калі чалавек весяліцца, калі мы жывём у сваёй штодзённасці, калі мы прагнем менавіта смакаваць таго шчасця, якое Бог нам дае. Паўстае новая сям'я, маладыя, вяселля, беды, праблемы потым будуць і ўцішэнне буры. Потым Езус будзе ратаваць Пятра, які начне тануць, угледзеўшыся на хвалі на моры. Потым будзе памнажэнне хлябоў, каб накарміць рэшы людзей. Это будуць велізарныя цуды, но они такія цуды, такія змоты ў такой нашай штодзённасці. У нашай штодзённасці, калі, быць можа, мы нават і не памятаем о Боге, калі нам добра, калі мы весялімся, цешымся, мы ж тады неяк так о Богу не шмат. Можа, там бабулька наша, якая сядзіць з ружанчыкам у руцэ, моліцца за сваіх унучкоў, каб у них там усё ж таки сталася добра, каб паехаўшы цяпер дзесьці выехаўшы на машыне, едучы, шчасліва даехалі, і там Марыя стаіць на гэтай дарозе, пільнуе, каб менавіта нейкі п'яны вадзіцель, чы нейкі лось, чы алень не выскачыў гэты момант нам на дарогу. Мы гэтага не ведаем. Бо гэта не з'яўляецца такім, бачным. Але, можа, напэўна, калісьці, калі станем перад Богам, убачым, сколькі раз нас бараніла Марыя. Браты і сёстры, гэта не толькі бачна можа быць тады, калі ўжо мы адыдзем з гэтага свету, бо гэта ўжо будзе, як бы так скажем, падсумаванне ўсяго таго, што было за нашага жыцця зямнога. Мы і сёння і цяпер можам гэта бачыць, калі маем гэтыя глыбокія адносіны з Марыяй. Але я хачу, каб мы гэтыя адносіны з Марыяй разумелі не як з такой, яшчэ раз паўтаруся, такой ціхоняй, такой пакорнай, якая дзесьці там збоку сабе стаіць. Гэта жанчына поўнай энергіі. Гэта жанчына, якая крушыць лоб сатане, які баіцца яе пакоры, яе чысціні, які, праўда, на яе з'яўленне, гэта са сведчанняў, напрымер, ксяндзоў-экзарцыстаў, якія моляцца над пентанамі, калі прыходзіць Марыя, то стаіць вой у бесаў, стаіць вой у пекле, таму што вось менавіта яна прыходзіць у моцы. Адкуль гэта моц? Моц з таго, што яна была заўсёды ў глыбокай сувязі з Богам. І гэта была яе заслуга зямнога жыцця. Гэта не было такое з неба спаўшы. Яна жыла цяжкім жыццём. Не было лёгка Марыі. Не было так, што ее анёл прывітаў, кепска гэта скончыцца, усе гэтыя зацеі. Мы гэтага не ведаем, хоць аж ёсць фрагмент, памятаем, калі менавіта прыйшлі да Езуса, была сярод іх Марыя, і казалі, што ён сашоў з ума. Пашлі яго, так скажам, браты забраць, прывесці да хаты, бо лічылі, што ён сашоў з ума. Таму што менавіта такія парушэнні зачаліся ў габрэйскай зямлі.
Так ці інакш, Марыя – гэта дынаміка. Если мы маем сапраўднае набажэнства да Марыі, хоць мы любім Марыю, і, напэўна, няма такога касцёла, дзе б не было абразу, іконы, прысвечанай Найсвяцейшай Марыі Панне, бо вельмі часта шмат і тытулаў касцёлаў, парафіяў, і мы любім гэтыя набажэнствы да Марыі, то той, хто сапраўднае мае набажэнства да Найсвяцейшай Марыі Панны, гэта чалавек, як мы сёння казалі, ураган. У яго ўсё кіпіць. Чалавек з Марыі не можа быць такі вось менавіта, як муха сонная, восенская. Чалавек, які мае лучнасць з Марыі, ён не будзе такі ацяглівы, ён не будзе такі вось менавіта сонны. Гэта будзе чалавек, які будзе насамрэч вельмі дынамічны. Если мы любим и часто, можем так маем, что уже себе вошли у обовязок, что мы там каждый день и летание говорим, и ружанчик, и может это уже десятками год тянется, а я все ж таки тям-тянямте до сегодняшнего момента, то значит, что что-то есть там на перашкоде между мной и этой моей лучностью с Марией. Мария дае менавіта вось гэтага, дадае жыцця, дадае менавіта такого тонуса, дадае гэтай энергии. Бо інакш хрысціянства становіцца проста нейкай рэлігіі маскоткай. Это такі чу-чу-чу-чу, да, такое вот хрысціянство. Трошки там ще помолился, нам шишку сходил, чу-чу-чу-чу такое. Не ёсць гэта хрысціянство. Хрысціянство – это борьба. Если кто уваходит у жыццё духоўнае, у хрысціянскае, то вы зразумееце, насколькі яно цяжкое. Насколькі цяжка супрацьстаяць спакусам, насколько тяжко супрацьстаяць, а можа лепей сказаць, змагацца со сваімі слабасцямі, со сваімі схільнасцямі. Тады мы начинаем разумець, што хрысціянство – гэта такая рэлігія моцных. Почему сёння у ісламе шмат мужчын? Почему это скажут? Мы сегодня можем сказать, что у нас костел жаночий. Да, если мы сейчас поглядим, возьмем счеты, пройдемся по костеле, то у нас может, сегодня тут 2/3 это жанчыны, як не больше. А войдем у мечеть, да исламистов, пробачьте, до мусульманов, да, то убачим это мужчины. Чому? Потому что, конечно, у Коране написано, что это война, Аллах Акбар, что это борьба, там, да, меч, агалі, перрот, сабля и супраць няверных. Это для мужчин. Я не кажу, теперь не даю рекламу исламу, бо паводле мне это так само релігія, якая не зусім Божая до конца. Але хрысціянства мы здолелі пераканаць сябе, што хрысціянство гэта такое трошачки нейкае, такое вось вот такое спакойненькое, да. Мы прыходзім до касцёліка, спяваем прыгожыя калядкі, такая безрадная Марыя, якая трымае Езуса на руках, не ведае, што зрабіць, бедная положила ў яселькі, сняла, правда, з галавы гэту вось менавіта накрыўку, у пялюшкі такія яго завінула. Прыгожая, прыгожа. Но прыгожа тады, калі мы разумеем, што гэта не ёсць Марыя ў сэнсе штодзённасці сваёй, што гэта Марыя, гэта менавіта тая, якая крушыць лоб сатане. А мы яшчэ не змагаліся з сатаною. Да, Павел апостол, хіба што Павел піша, мы яшчэ не змагаліся да крыві. Ніхто з нас тут у касцёле седзячы яшчэ не змагаўся да крыві. У такім духоўным разуменні, я не кажу на кулаках, можа, мужчыны і змагаліся, нас і сабе папабівалі, не пра гэта ідзе мова. У духоўным сэнсе ніхто з нас тут не змагаўся. Перажываем цяжкасці, да, і ўсё гэта так, а як цяжкасці, молімся, нічога гэта не дапамагае, пераканоўваемся тады, што, можа, гэта не мае сэнсу, чаго тады да касцёла ісці, слухаць там эту нудную пропаведь, да, тыя самыя спевы, тыя самыя малітвы, на каленках стаяць, гімнастикой заниматься, сядь, устань у кленч. Ай, навошта, што гэта мне дае, гэта мне патрэбна, лепей я паляжу, а можа машину парэмантую, а можа дзіцяці абед сложу, бо зараз на Мінск поедзе на універсітэт, да, на рабочы тыдзень, на вучобу. А можа гэта займуся, а летом то яшчэ і градку пасажу, і ускапаю, і прапалю, і палью. Ну і за што там? Это наша штодзённасць, насколькі мы мыляемся, не разумеючы, якім з'яўляецца наша хрысціянства. Што мы насамрэч губляемся,
трошачки ў тым нашым разуменні, бачанні. І калі, яшчэ раз паўтаруся, можа яшчэ пара раз вам сёння скажу пра гэта, калі мы будзем мець глыбокія ўзаемаадносіны з Марыяй, то вы зразумееце, чым ёсць сапраўднае жыццё духоўнае, хрысціянскае, нашае, каталіцкае. Тады мы зразумеем, тады ў нас адыдуць это ўсе такія вось менавіта падыходы да малітвы, да літургіі, да сакраментаў, такія інфанцільныя, дзіцячыя, такія незрелыя. І Марыя кажа Езусу, да, окей, слугам, зрабіце, што ён скажа. І мы бачым, Езус не кажа, ну маці, ну куды, ну не цяпер, да. Ну, напоўніце вось менавіта гэтай збаны вадою. Там гэты збан, ён мог быць да 200 літраў. І сколькі гэтых збаноў было? Где-то там было 6. Тонна 200. Ну, хай тонна. Да? Напоўнілі вадой. На жаль, канешне, трошкі мы тут час не маем шмат доўга разважаць, бо это, напэўна, фрагмент вельмі глыбокі, доўгі можна пра гэта казаць. Але так чи інакш, дарагія браты і сёстры, да? Марыя просіць сына, просіць Езуса, ён чыніць. Ён уваходзіць менавіта ў сітуацыю. Падаюць гэта віно, ваду, якое сталася віном, цешацца, радуюцца. Напэўна, вельмі здзіўлены быў таксама малады, які не разумеў, што адбылося. Хацеў бы паглядзець, як это пасля ўсяго, калі яны там потым следства зрабілі, адкуль, што, ж потым зразумелі, што віна вельмі шмат, што столькі не было. Але не пра гэта ўжо ідзе мова, это так па-чалавечы цікава. Найважнейшае аб тым, чтобы мы сёння прагнулі цешыцца і радавацца. Віно у святым пісанні з'яўляецца сімвалам радасці. Бог уваходзіць у наша жыццё, хочуць, каб мы былі радасныя, каб мы цешыліся. Не хочуць, каб мы смуткаваліся. Не хоча, каб мы пілі віно горычы, толькі віно радасці, якое ён змяняе, тую простую ваду, якая неабходна, без яе няма жыцця, у тое, што прыносіць велізарную радасць. Хай нашы адносіны з Богом менавіта будуюцца на такім фундаменце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, зямлі, за Христа, Сына Яго адзінага. Веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў, узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелие Хрыста ў свеце, вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Хрыста, спазналі Яго любоў і у Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асабліва за Мечыслава Андрыеўскага ў 30-й дзень пасля адыходу да Пана, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб новы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши молитвы, учини, каб мы были верными Твоим заповедям и сведчили об Твоей любови уласным прикладом. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Дева святая, Сына колысала, в счастье безмерным тихенько спевала. Ли-ли-ли-ли-ляй, ты мое дитятко, люли-люли-ляй, кветка немовлятка, люли-люли-ляй, ты мое дитятко, люли-люли-ляй, кветка немовлятка. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец усямагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, дапамажы нам годна удзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твоя безмежная слава выявілася у Тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам, і з імі усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
І падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Чаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Мечыславу, і пра ўсіх тых, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczny. Amen. Molimся do Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягонную. Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови и у своей добрыни изъяднающих, кого Ты послал, поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Паслухаем уважліва парафіяльныя аб'явы на другую звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у аўторак 21 студзеня успамін святой Агнешкі Панны і мучаніцы. У пятніцу 24 студзеня успамін святога Францішка Сальскага, біскупа і доктара касцёла. У суботу 25 студзеня свята навяртання святога Паўла Апостала. Заканчэння тыдня малітваў аб адзінстве хрысціянаў. У чацвер святая гадзіна ад 23 да паўначы. У суботу 25-й дзень месяца, дзень жыцця. На святую імшу у 18:00 запрашаем бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У наступную нядзелю святая імша ў 14 гадзін у капліцы ў Гародніках. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На гэтым тыдні адведзем па калядзе наступныя вуліцы нашай парафіі. Панядзелак, 20 студзеня, ад 16 гадзін Будзёнаўка, вуліца Гагарына з завулкам, Зарэчная, Дружбы, Новая, Школьная і вуліца Славы. У аўторак, 21 студзеня, ад 16:00 Будзёнаўка, вуліца Кастрычніцкая, 8 сакавіка, юбілейная з завулкам, Першамайская з завулкам, спартыўная з завулкам і вуліца Савецкая. Серада 22 студзеня ад 16:00 Кальчуны,
улица Заводская, 1, 3, 5, и Ашмяны, улица Усходняя, 1, и от годины 19 Ашмяны, улица Усходняя, 31. Четвер, 23 студеня, от 16:00 Кальчуны, улица Заводская, 4, 6, 7, и Ашмяны, улица Усходняя, 3, и от 19:00 Ашмяны, улица Усходняя, 29. У пятницу 24 студеня от 16:00 Ашмяны, улица Усходняя, 5, от годины 19 Ашмяны, улица Усходняя, 23 и 27. У суботу 25 студеня от годины 11 Кальчуны, усе тыя вуліцы, якія засталіся. На мінулым тыдні адышлі да пана нашыя парафіяне: Ядвіга Гарвукович, 71 год, Артур Лукашевич, 37 гадоў, Евгений Кардис, 91 год. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Почивають у супокої вічним. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічним. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічним. Амен. Даверым новораспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся аб еднасці хрысціянаў, каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету. Тваёй абароне даемся. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, і ад усялякай злой пригоди выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, Молися за нас, Мария Пани Ясногорская, молися за нас, Мария Пани Ясногорская, молися за нас. Дякую за дар супольной молитвы. Примите Божие благословенство. Пан с вами. И за Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і починла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.